Геннадзь Туміловіч як след запальваў не толькі за межамі футбольнага поля, але і падчас матчаў. Прыгадваем, каму даставалася ад галоўнага рокера белфутбола. У 99-м у Мінску ў матчы адбору да Еўра супраць Швейцарыі атрымаў Стэфан Шапюіза. За жорсткі стык Туміловіч адпомсціў яму ударам з локця ў тунэлі Дынама. Цяпер швейцарац працуе з форвардамі ў Young Boys U21. Праз 3 дні ў Рыме у матчы адбору да таго ж Еўра каленам у спіну атрымаў Антоніа Контэ за падзенне ў штрафной. Цяпер Контэ топ-трэнер, чэмпіён Італіі і Англіі, працуе ў Напалі. У 2001-м у матчах кваліфікацыі да чэмпіянату свету супраць Нарвегіі на кутніх і выхадах рэгулярна прылятала Джону Кар'ю, які і сам вёў жорсткую барацьбу. Сёння Кар'ю здымаецца ў кіно, фатаграфуе прыроду і гуляе ў гольф. У 2003-м у мінскім матчы адбору да Еўра аплявуху атрымаў Павел Недвед. Туміловіч сцвярджаў, што ў адказ на плявок. Недвед пасля стане ўладальнікам залатога мяча і кіраўніком чэшскага футбола. А ў 2004-м у матчы расійскай першай лігі падсрачнік падчас святкавання гола атрымаў малады Яўген Савін. Цяпер ён прэзідэнт Красавы. У 2022-м асудзіў вайну супраць Украіны, вывез клуб з Расіі на Кіпр і гуляе ў мясцовай вышцы.